Сардэчна вітаю вас, паважаныя слухачы, і запрашаю праслухаць гэты выпуск інтэрнэтнай праграмы «Добрая вестка» на беларускай мове. У гэтай праграме мы знаёмся са зместам Бібліі, якая адкрывае нам духоўныя праўды пра Бога, Ісуса Хрыста, Духа Святога і пра нас, людзей. Мы абмяркоўваем біблійныя духоўныя ісціны і імкнемся даведацца, як прыстасоўваць Божыя духоўныя прынцыпы да свайго штодзённага жыцця. Спадзяюся, што ты праслухаеш гэты выпуск праграмы «Добрая вестка» і ў выніку таго знойдзеш для сябе нешта карыснае і практычнае для твайго далейшага ўзросту ў пазнанні Бога і Хрыста, гаворыць Юрка Рапецкі. Дух Господні напаўняе мяне, спяваю, як Давід. Калі Дух Господні напаўняе мяне, спяваю, як Давід. Спяваю, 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 як Давід. Спяваю, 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 як Давід. Калі Дух Господні напаўняє мяне, малюся, як Давід. Калі Дух Господні напаўняє мяне, малюся, як Давід. Калі Дух Господні напаўняе мяне, я плачу, як Давід. Калі Дух Господні напаўняе мяне, я плачу, як Давід. Я плачу, я плачу, я плачу, як Давід. Господні напаўняе мяне, спяваю, як Давід. Калі Дух Господні напаўняе мяне, спяваю, як Давід. Спяваю, малюся і плачу, як Давід. Спяваю, Пачынаем з асноўнага пытання, дзеля чаго Ісус Христос быў пасланы да нас, людзей? Дзеля якой вызначанай мэтай? Некаторыя адкажуць, дзеля таго, каб уратаваць нас ад пекла. Нехта іншы скажа, дзеля таго, каб напоўніць нас шчасцем. Бо жывучы тут, на зямлі, мы сустракаем усякага роду маркоты і сумныя моманты, а Христос прыносіць нам радасць і суцяшэнне. Ці ж яно не так? Калі падумаць над гэтым пытаннем і такімі адказамі, то прыходзіцца хоць часткова згадзіцца з імі, але ў адным месцы Святога Пісання мы атрымліваем вельмі просты і яскравы адказ, адкрыты зямному бацьку Ісуса Хрыста Езэпу. Ён рыхтаваўся ўзяць Марыю за сваю жонку, але даведаўся, што яна цяжарная. Таму ён рашыў з ёю не жаніцца, і тут жа ноччу анёл з'яўляецца Езэпу ў сне і кажа:
Не бойся прыняць Марыю, твою жонку, бо зароджаная ў ёй ад Святога Духа. Народзіце на сына, і ты назавеш яго імем Ісус, бо ён уратуе свой народ ад ягоных грахоў. Это, зразумела, змяніла сітуацыю для Йозэпа ў дачыненні да Марыя. Ён згадзіўся пабрацца з ёй шлюбам. Але што нас тутака асабліва цікавіць, это тое, што анёл выказаў Йозэпу галоўную мэту, дзеля якой Ісус Христос нарадзіўся ў Марыі. Ён сышоў на зямлю дзеля таго, каб вызваліць людзей ад грахоў і іхніх наступстваў. Гэтая праўда некалькі разоў паўтараецца ў Новым запавеце. У пасланні да рымлянаў, напрыклад, апостол Павло піша пра тое, што веруючы ў Хрыста атрымлівае ягоную дапамогу ў барацьбе супроць грашэння і спакусаў. У 6 раздзеле апостол піша чытачом, што калі яны навярнуліся да Господа і прынялі яго за свайго збаўцу, то былі ўратаваны і вызвалены ад грэшнага вобразу жыцця, і цяпер павінны жыць з тым новым праведным жыццём, якое даецца вернікам Духам Святым. Апостол кажа, што па ўверванні і прыняцці воднага хрышчэння вернік далучыўся да Хрыста ў ягонай смерці, што значыць, ён памёр да старога грэшнага вобразу жыцця і ўваскрэс разам з Хрыстом да новага, перамененага жыцця, згодна з запаведзямі Божымі. Вернік быў вызвалены ад пастаяннага грашэння і карыстаецца сілай перамагаць над грахамі, ды можа жыць цяпер у маральнай чысціні. Дух Святы цяпер займае сваё месца ў сэрцы верніка і дапамагае яму жыць тым святым вобразам жыцця згодна з Гасподняй воляй. Это павінны паказвацца ў штодзённых учынках верніка словамі самога ж апостола Павла. Гэтак і вы лічыце, што вы самі мёртвыя для граху, але жывыя для Бога у Хрысце Ісусе. Няхай жа не ўладарыць грэх у вашым смяротным целе, каб вам слухацца яго пажадлівасцяў. Не аддавайце граху вашыя чэлесы ў зброю няправеднасці. Аддавайце сябе Богу, як ажыўленыя з мёртвых, і вашы чэлесы ў зброю праведнасці Богу, бо грэх не будзе над вамі панаваць, бо вы не пад законам, а пад ласкаю. Быў такі час, калі чытачы паслання апостола жылі толькі для сваіх эгацэнтрычных інтарэсаў і жаданняў, але той час ужо прайшоў, калі яны навярнуліся і ўверавалі ў Хрыста. Лічыць сябе мёртвым да граху і жывым для Господа Бога — гэта не так проста лёгка, калі мы будзем неяк спадзявацца толькі на сваю сілу і здольнасці. Справа ў тым, што мы вернікі цяпер маем Духа Святога, які дапамагае нам не ставацца тым спакусам, якія вядуць да грэшнага жыцця. Нам трэба цяпер лічыцца з Гасподняй воляй і класці поўную надзею на Господа, на ягоную дапамогу ў змаганні з грахом. Апостол згадвае вернікам у Рыме, што яны раней аддавалі свае чэлесы на службу граху, цяпер жа яны павінны аддаваць іх на служэнне Богу. Што маецца на ўвазе ў слове «чэлесы»? Это нашая воля, это нашыя здольнасці рабіць дабро іншым і Богу. Робячы дабро іншым, нам прыходзіцца карыстацца сваім розумам і воляй дзеля таго, каб рабіць тыя рэчы, якія Богу падабаюцца. Это можа мець тое значэнне, што мы карыстаемся сваімі рукамі, нагамі, вуснамі, языком, вушамі, вачамі, каб памагаць іншым у іхніх патрэбах і жыць чыстым жыццём перед Богам і іншымі людзьмі. Это таксама нясе тое значэнне, што мы пазбягаем грэшнай рэакцыі, калі нас хто крытыкуе альбо ганьбіць. Калі нас крытыкуюць, якім жа спосабам і словамі павінны мы адказваць такім? Брыдкімі словамі? І звяртацца са злосцю да іх? Не, ні ў якім разе. Злосць не павінна праяўляцца ў нас, хоць мы ўсе ведаем, што не заўсёды так ставімся да сваіх крытыкаў.
Але мы прынцыпова павінны жыць пад уплывам і кантролем Духа Святога, які памагае нам заставацца спакойнымі, нават калі нас крытыкуюць або зневажаюць. Апостол Павел кажа, што раней мы знаходзіліся пад законам, а па ўверуванні ў Хрыста мы цяпер не пад законам. Раней мы ведалі, што гаворыцца ў Божым законе, і, карыстаючыся сваёй мудрасцю і сілаю, мы стараліся дагаджаць Богу сваімі стараннямі, але не заўсёды нашыя добрыя намеры выконваліся так, як нам хацелася б. Мы намагаліся жыць згодна з патрабаваннямі Божага закону, але гэта была нашая праца, нашае чалавечае старанне, і на Духа Святога мы не спадзяваліся, не прасілі ягонай вышэйшай духоўнай сілы. Але цяпер нам даецца новая прывілея. Мы не адзінокія ў змаганні з грахом, як кажа апостол. Мы цяпер пад Гасподняй ласкай, і яна цяпер умацоўвае і дзейнічае ў нас, што і прыносіць добрый плод праведнасці, калі кладзем поўную надзею на Духа Святога. Уся справа залежыць ад таго, каму мы аддаём перавагу, Духу Святому альбо нашаму грахоўнаму «я». Бог жадае, каб мы ставалі свае намеры, задумы і целы на служэнні Яму і Ягонаму царству тут на зямлі. Это значит, што мы дазваляем Духу Святому працаваць з намі ў выконванні Гасподняй волі. Зразумела, гэта ідэальная сітуацыя, і каб дайсці да гэтай стадыі ў нашым духоўным узросце, прыходзіцца найчасцей прайсці надта доўгі шлях, калі мы набіраем новыя навыкі і паняцці адносна нашых стасункаў з Богам. Апостол Павел падкрэслівае думку, што веруючыя знаходзяцца пад Божай ласкай. Напэўна, так здаралася, што некаторыя веруючыя, пачуўшы гэтую праўду, сие заключылі, што яны свабодныя жыць так, як ім падабаецца і як пападае. Няма чаго там баяцца нават, калі грашым яны думалі, бо нашы грахі мінулыя, цяперашнія і будучыя дараваны. Мы лічым, што Бог уся роўна разумее нас і даруе нам, калі мы ягоныя вернікі і грашым. Апостол кажа, што той, хто так думае ў сапраўднасці, памыляецца ў сваёй эсэнцыі. Ён карэктуе такое паняцце, пішучы, дык што, ці грашыць нам, таму што мы не па законам, пад ласкаю? Зусім не. Хіба вы не ведаеце, што каму вы аддаеце сябе рабамі ў паслухмянасць, того вы і рабы, каго слухаецеся, ці то граху на смерць, ці паслухмянасці на праведнасць? Але падзяка Богу, бо вы былі рабы граху, але ад царства паслухаліся таго вобразу навукі, якому былі аддадзены, і вызвалены ад граху, вы зрабіліся рабамі праведнасці. Раней вы аддавалі свае чэлесы ў рабы нячыстасці і беззаконню, так цяпер аддавайце вашыя чэлесы ў рабы праведнасці на асвячэнне. Калі вы былі рабамі граху, вы былі вольныя ад праведнасці. Які ж плод вы мелі тады? Учынкі, якіх вы цяпер саромеецеся, бо канец тых учынкаў смерць. Але цяпер, вызвалены ад граху і стаўшы рабамі Богу, вы маеце свой плод у асвячэнне і канец вечнае жыццё, бо расплата за грэх смерць, а дар Божий вечнае жыццё ў Христе Ісусе Господзе нашым. Дарагія слухачы, памятаем, што калі мы сталіся паслядоўнікамі Ісуса Христа, мы ў сапраўднасці папрасілі Яго найвышэйшай моцай, што прыходзіць і надзяляецца нам Духом Святым. І ўсё гэта робіцца дзеля таго, каб мы жылі не для сваіх уласных інтарэсаў і жаданняў, а дзеля Господа і ягоных інтарэсаў і жаданняў, і для нашага ўласнага добра і добра іншым. Такое жыццё павінна паказвацца нашымі матывамі, намерамі і ўчынкамі. У іншых месцах Святога Пісання мы чытаем, як гэта здзяйсняецца на самай справе. Напрыклад, у пасланні апостола Павла да Каласянаў
мы читаем ягоную параду, як праведнасць праяўляецца практычнымі спосабамі і актамі. Ён кажа: «Цяпер вы, вернікі Христовы, адкладзеце ўсё гэта: гнеў, раз'юшанасць, злосць, зневажанне, брыдкаслоўе з вашых вуснаў. Не хлусеце адно аднаму, зняўшы з сябе старога чалавека з ягонымі ўчынкамі і адзеўшыся ў новага чалавека, які абнаўляецца ў пазнанне паводле вобраза таго, хто стварыў яго. Апранецеся, як выбранцы Божыя, святыя і улюбёныя, у міласэрнасць, дабрыню, пакора, мудрасць, лагоднасць, доўгацярплівасць, падтрымліваючы адно аднаго і выбачаючы адно аднаму, калі хто на кого мае скаргу. Як Господ дараваў вам, гэтакі вы даруйце. Панад усім гэтым апранецеся ў любоў, якая звязка з дасканаласцю». Такія рысы характару не прыходзяць да нас так лёгенька, браты і сёстры, але з малітвай і поўным спадзяваннем на Духа Святога яны зусім магчымыя. Дарагія браты і сёстры ў Христе, будзьме звяртацца да Духа Святога і прасіць гэтага ў Яго. Ён дапаможа. Цяжкасці ў жыцці спаткалі, ты стаміўся ад слаты, сілкі ворагі саткалі, памагати Дух Святий. Може в домі не порада, справді скончених хвости, але добрий ось дорадчий, сутішальник Дух Святий. Може в домі не порада, справді скончених хвости, але добрий ось дорадчий, сутішальник Дух Святий. Може стиснули хвороби, може спалені мости, а заліць усё загоїть добрий лікар Дух Святий. Сябрам не порозумінні, мов покривдили брати, знов пошли добра славлені, дасть мне силы Дух Святий. Сябрам не порозумінні, мов покривдили брати, знов пошли добра славлені, дасть мне силы Дух Святий. Подману і хлусні, заблудився, може, ти, хай чиниться глибині, знойде правду Дух Святий. Не покине у городі, у одиноці сироти, у розпачі і у самоті, знойде радость Дух Святий. Не покине у городі, в одиноці сироти, в розпачі і у самоті, знойде радость Дух Святий. Друже мой, шукай дорогу, зразумей нарешті ж ти, шмат жить вядзе до Бога, шлях подкаже Дух Святий. З Богом нашим ми одіни, як і добрий Господь ти, нам з тобою все мовчимо, Отець і Син і Дух Святий. З Богом нашим ми одіни, як і добрий Господь ти, нам з тобою все мовчимо, Отець і Син і Дух Святий.
Шановний слухач, щиро дякую за тое, што праслухаў гэты выпуск інтэрнэтнай праграмы «Добрая вестка». Спадзяюся, што пачутае ў праграме было павучальна і падбадзёрыла цябе, ды тым болей паспрыяе твайму духоўнаму росту ў пазнанні Бога і ягонай волі для цябе. Магчыма, у цябе ўзнікла нейкае пытанне? Або ты проста хацеў бы, або хацела б выказацца мне пра пачутае ў праграме? Калі так, то шчыра запрашаю напісаць мне электроннай поштай. Я з задавальненнем прачытаю, і калі трэба, адкажу табе. Мой электронны адрес наступны, які я выказваю па-ангельску і ангельскімі літарамі. grepetsky@gmail.com. Асобнымі літарамі GREPETSKI собачка з хвостиком gmail.com. Зычу табе гасподніх найбагацейшых дабраславенняў і здароўя. Гаворыць Юрка Рапецкі.